А коли ж будете видать? Сейчас выберем. Што учора тут не было назіральнікаў на гэтым участку. Вы ведаеце, што праблема, што развялі па іншых пакоях усе участкі. Усе дні на датэрміновым было 40 чалавек, 70 чалавек. На ўсіх астатніх участках гэтай школы не больш за 80-90 чалавек. На участку гэтага старшыні учора, калі не было назіральнікаў, прагаласавала 385 чалавек. Адкуль яны ўзяліся, да? Таксама цікавы факт, учора, калі я назірала на іншай школе, я як давераная асоба магу на любым участку назіраць, прыйшоў старшыня камісіі, прынёс чальцам камісіі нейкі раздрукаваны аркуш, стаў спіной, сказаў: вы не маеце права глядзець, што я там паказваю, і ім сказаў: карандашом памячаеце нешта ў сваіх спісах. Яны ў сваіх спісах памячалі, я думаю, што яны памячалі тыя асобы, за якіх потым дагоняць колькасць датэрміновага галасавання. То есть яны метадычна па ўсіх спісах дамоў нешта ставілі кропачкі вакол некаторых прозвішчаў. Я гэта бачыла.